культура. Кожны дзень мы працуем, развіваемся і змяняемся для вас. З пачаткам вясновага сезону Белсату абноўленая праграмная сетка трансляцыі. 3 сакавіка мы выходзім у новым фармаце 3 моўных блокаў: беларускамоўнага Белсату, расейскамоўнага «Вот так» і украінскамоўнага «Слава». Глядзіце Белсат кожны дзень з 8 до 11 раніцы, з 20 до 23 у вечаровым прайм-тайме і з 2 до 5 уначы паводле менскага часу. Расейскамоўная рэдакцыя запоўніць эфір у дзень і апоўначы, а украінскамоўныя праекты будуць даступныя ў найбольш зручныя гадзіны паводле кіеўскага часу. Інфармацыйны вечар на Белсаце распачне традыцыйная праграма, якая выходзіць з першых дзён нашай трансляцыі. Аб'ектыў. Самыя свежыя навіны, як звычайна, а 20 гадзіне беларускага часу. Яшчэ больш навінаў і аналітыкі на Белсаце з 3 сакавіка. Пабачымся хутка. У жывым эфіры. Запрашаю. Пасля таго эфір працягне праграму онлайн і жывая студыя Белсат з эксклюзіўнымі гасцямі, каментарамі на самыя гарачыя тэмы дня. Абавязкова падключайцеся, каментуйце, лайкайце, калі гэта магчыма. Нам вельмі важна адчуваць прысутнасць нашых гледачоў, нягледзячы на тое, што часам нас падзяляюць вялікія адлегласці. Мы захавалі прайм-тайм, дзе выходзяць вашыя любімыя і нашыя найлепшыя праграмы. Будуць і навінкі, напрыклад, ток-шоу «Карані праблемаў». У суботу і нядзелю 2 гадзіны жывога эфіру. Вас прывітаюць вядоўцы праграмы «Раніца з Белсатам». Галоўная прэм'ера сезону зусім хутка. Гаспадарства, Белсат цяпер можна не толькі глядзець, але і чытаць. Калі для вас гэта бяспечна, заходзьце на наш тэлеграм-канал. Як і раней, Белсат даступны на спадарожніку Астра 4А, лічбавых платформах Польшчы і Літвы, у кабельных сетках Украіны і Польшчы, а таксама ў інтэрнэце, на нашым сайце і YouTube-каналах. Мы чакаем пераменаў і змяняемся самі. Ужо 3 сакавіка Белсат у новым фармаце. Глядзі веснавы сезон яшчэ больш важнага беларускага твайго. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. Беларусы, зірнуўшы сёння раніцай за вакно, маглі падумаць, што надышло 29 лютага. Аднак не, гэта першы каляндарны дзень вясны адзначыўся снегападамі па ўсёй краіне. Сіноптыкі папярэджваюць, што гэткае некамфортнае надвор'е будзе панаваць і ў нядзелю. Будуць ізноў ападкі ў выглядзе снегу ці дажджу, ды мароз пад 4 градусы ўначы. Але чамусьці ў сакавіку снег успрымаецца весялей, чым у лютым. Ці згодныя вы? Дзяліцеся ў каментарах, калі вам бяспечна. Калі вы яшчэ не паставілі лайк у нашай трансляцыі, заклікаю зрабіць гэта цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А пакуль запрашаю на онлайн агляд найцікавейшых матэрыялаў са старонкі belsat.eu і сацыяльных сетак нашага тэлеканалу. Чытачы Белсату паведамляюць, што не могуць набыць у Беларусі долараў новага ўзору. А са старым узнікае праблема за мяжой. Іх не прымаюць у Егіпце і Турцыі, куды цяпер найчасцей ездзяць адпачываць нашыя суайчыннікі. Мае калегі з сайту паспрабавалі высветліць, што адбываецца.